Так что атрымліваецца, што каб у вас было одно нормальное кресло ад Амі, вам трэба два креслы ад Амі. Памятаеце відэо про маё кресло на вёсцы, про тое, што яно там краце развалілася ад Амі. Вы мне ралі яго зварыць, мы яго з цесцем зварылі, я крыху пазней пакажу, што з ім. І зараз я прыехаў у Мінск, я такі думаю, так я забяру просто низ, і ўсё, зараз я яго адкручу і прывязу сабе туды. Гэта я ўжо прыехаў, глядзіце, вось гэта тое, што было пабітае, вось так заварыў. Гэта мне цесць прыязджаў, яго быў зварачнік, і ён заварыў. Але нюанс, што ад тэмпературы, карацей, паплавілася кнопка, і кресло, яно як бы апусцілася ў ніжэйшы свой стан, і там всё, там захрасла. Вось так яно выглядае, так што, ну, просто не падумалі, што па логіцы сапраўды яны ж бы награвацца, нагрэлася і ўсё паплавілася. Так што, хто будзе варыць, той хай глядзіць уважліва. Адразу не паглядзеў, гэта тая, што я прывёз з Мінска. О, тут таксама ёсць шчыліна. Так што, імаверна, справа ўсё ж такі не ў тым, як я ставіў, так ці так. А все ж таки тым, што метал гаўно, таму што і вось другое крэсла таксама ўжо пачало рэпаць.